Так, у мінулую нядзелю за ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах у Брэсце было затрымана 17 чалавек. Усяго ў вобласці 20. Справядлівасці не, сярод тых, хто трапіў аб'ектывы фота і відэакамер, сродкаў масавай інфармацыі, як затрыманы супрацоўнікамі АМАПа і студэнт Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта Сямён. У мінулую нядзелю ён вырашыў проста пацікавіцца, што на самой справе адбываецца на мітынгах, і выйшаў на савецкую. Убачанае адрознівалася ад гісторый, якія чуў юнак от знакомых. Там он жестко избивает, ни за что, просто так. То, что в РОВД приезжают и в СИЗО приезжают, и там тоже избивают. Я как обычный наблюдатель выступал. Просто хотел оценить эту обстановку своими глазами, без чьей-то навязчивости. Пабачыў, зрабіў фотаздымак і быў затрыманы як удзельнік беспарадкаў, але ненадоўга. Меня попросили показать свой телефон. Я показал, они пролистали мой инстаграм, пролистали вот именно фотки, вообще поговорили со мной, убедились в том, что я не митингующий. И все. Я вышел из РОВД, и мне начали скидывать в инстаграм, я начал заходить в телеграм смотреть. Просто задержание в Бресте и моя фотка везде. В Тутбае, онлайн Брест, в вашем телеканале. Только не фото, а именно видео, как меня задерживали. Ну, конечно, в этом всем виноват я сам. Я потом, пересмотрев даже ваше видео, там прям показано, как я иду, и считаю, что снимаю лица ОМОНа, милиции. Адна справа гісторыі аднагодкаў, іншая тыя ж самыя падзеі ў адлюстраванні розных інтэрнэт-рэсурсаў. Сямён на ўласным прыкладзе пераканаўся, не вінаваты, адпушчаны. Студэнцкіх таварышаў, якія выходзяць на мітынгі кожную нядзелю, не падтрымлівае, але і не асуджае. Галоўнае, лічыць брэсцкі студэнт, не ісці на паваду ў зацікаўленых асоб і неправеранай інфармацыі, тым больш, што і адказнасць адпаведная. В некоторых телеграм-каналах и других так называемых независимых интернет-ресурсах продолжают звучать указания и призывы к участию в несанкционированных массовых мероприятиях. Мы призываем: не поддавайтесь на призывы к нарушению действующего законодательства. За участие в несанкционированных массовых мероприятиях предусмотрена ответственность согласно статье 23.34 Административного кодекса. А в случае грубого нарушения общественного порядка может наступать и уголовная ответственность. Супрацоўнікі праваахоўных органаў працягваюць мерапрыемствы па ўстанаўленні асоб, якія з'яўляюцца актывістамі ў арганізацыі масавых беспарадкаў.